Нколі ўсё не сталі папулярнымі кашулі да цішоткі з арнаментам, гальштукі і мятлікі з нацыянальнымі узорамі. Нават шахлы для тэлефону і капоты машын беларус упрыгожваюць арнаментам. У сродках масавай інфармацыі такую моцную цікавасць да гісторыі нацыянальных узораў і вырабаў да з імі назвалібум. Стаўленне беларусаў да гэтай з’явы розныя, але яе вынік відавочны для ўсіх. Анаменты вяртаюцца ў моду. Аднак ёсць тыя, для каго гэта было цікава і важна яшчэ да так званага буму. Вадзі Ммінчук жыве у вацэвічах што брэцкай вобласці але ён і яго творчасць вядомыя па ўсёй краіне не першы год хлопец адзін з нямногіх у беларусях хто займаецца вырабам біжутэрыі менавіта з арнаментаванымі выявамі і выявамі класікаў беларускай літаратуры а натхніла маладога рамесніка на гэта яго дзяўчына Я проста пачаў рабіць падарункі для сваёй дзяўчыны з палівернай кліны І неяк раз, другі, трэці, і так яно ну, нейкую традыцыю на увайшло, што я такой перыядычнасцю і рабіў нейкі новыя рэчы. А потым прывяло да таго, што яе сяброўкі пачалі цікавіцца, адкуль чаго, ці можна нам. Ну і зноўку пачаў рабіць нешта ў падарронак для іх ужо. І вось ужо два з паловыя гады для вадзіма гэта асноўная справа,ця па адукацыі хлопец сацыяльны педагог. На пачатку сярод вырабаў майстра былі завушніцы сардэчкі, кветочки. Аднакнак цікаўнасць менавіта да беларускіх традыцый і гісторыі узяла сваё. На пытанне адкуль гэта вадзім задуна адказвае само прарасло і ўгадвае пра дзядулю, які меў вышэйшую адукацыю. У 20-тры гады ён карыстаўся беларускай мовай, потым жа яго рэрысавалі. Магчыма, таму зараз хлопец і прыйшоў да працы ў такім накірунку. Кіруюся такім прынцыпам, што раблю тое, што мне цікава і не раблю таго, што мне цікава. Калі гэта датычна выяваў, то ну, усе выявы, якія я пераношу на гліну, яны цікавыя асабіста мне. Таму нават часам я можа не ўлічваю камерцыйны нейкі поспех, Але просто мне цікава было зрабіць за вучніцы, напрыклад з князем астрожскім. Ну я іх зрабіў, хаця ні адна дзяўчына пакульніяк не спакусілася на іх. дома малады майстара бере ўзоры не з галавы. Ён вывучае адпаведную літаратуру, чытае працы беларускіх навукоўцаў. І толькі тады, ведаючы сэнс кожнай лініі і рыскі, прымаецца за працу. Вадзім выкарыстоўвае ўзоры яднання сонца і зямлі, вясны, урадлівасці, кахання і іншыя сімвалы, якія калісьці былі вельмі значнымі для нашых продкаў, а многія з якіх значныя і зараз. У асноўным вадзім кіруецца даследаваннямі доктара мастацтвазнаўства професса Михала Кацара таксама часта выкарыстоўвае звесткі сайта на адпаведную тэму створены вядома беларускай спявачкай русей Хаця хлопец прызнае што спрэчак вакол гэтых крыніцаў нямала хтосьці ня згодны з трактоўкай арнамента михалам кацарам камуссі сайт руссі падаецца празмерна попсовым вадзім жа заняў пазіцыю збоку і мае ўласныя меркаванне наконт гэтага я неяк застанцуюсь ад э, спрэак для мяне арнамент гэта ну, гэта узор які перадае беларускую традыцыю я не укладаю в яго ніякіх сэнсаў калі ён завецца арнамонт маці ці хлеба вот, напрыклад маці хлеб полеля ну, я выкарыстоўваю гэта як даніну павахи до да, того что укладалі продки калі знок ш верыць мехя лукацру ён так так тлума Але я не лічу гэта за нейкія абярэгі, сімбалі і так да. Для мяне гэта проста частка традыцыі, нейкі такі беларускі тэзауров, які захоўвае, сімвалізуе. Гэта тое, што вылучае нас. На вырабах вадзіма не толькі арнаменты, але і выявы паэтаў, пісьменнікаў, грамадскіх дзеячаў да князёў вялікага княства літоўскага. І гэта не проста так. Вадзім цікавіцца гісторыяй і вельмі любіць чытаць. Асаблівым попытам сярод вырабаў такога тыпу карыстаюцца завушніцы з выявай Владра Караткевіча. Яго вадзім называе добрым беларускім знакам, які быў актуальны раней і актуальны сёння. Гэта асобы, якіх я паважаю, калі гэта пісьмененькі, якіх я чытаю, люблю шану іх уклад у нашу спадшаму, культурную, гістарычную. Як з невялікага кавалачка бяздушнай гліны зрабіць прыгожую пару завушніцуў або цікавы колон ва адзін ведае як ніхто. Працэс гэты ня злёгкік і займае немала часу. Для вырабу трэба адмысловая раздрукоўка і палімерная гліна. На тонка раскатаны пласт гліны праціскаюцца картиннкі. Праз некалькі адзін усё разам запякаецца ў духоўцы. Пасля астывання папер асцярожна здымаецца, а выявы застаюцца на гліне. Затым дадаецца другі слой гліны знізу. Паміж імі мацуецца адпаведная фурнітора. Потым запяканне, стыванне, шліфоўка, лакіроўка, сборка і апошняе запяканне для замацоўки лаку. Вадзім прызнае, што зараз атрымліваецца добра, але хацелася прасці і дасканаллівацца не толькі ў гэтым накірунку. У планах папрацаваць з дрэвам і з металам. Хлопец мяркуе, што ў хуткім часе адыдзе ад выкарыстання выяваў. Хочацца спрабаваць штосьці больш складанае і рабіць аб'ёмныя кампазіцыі. Магчыма, адысці нават ад ўупрыгожванняў, менавіта рабіць нейкія больш рэчы блізкія да скульптурных мініяцюр там нешага такого. Альбо калі гэта прыгожванні, то даволі складаныя па форме і з месцау сваімі сэнсій, якія лясуць. Але зноўку хацелася б, каб гэта по-ранейшаму было звязана з беларускай тэматыкай, атыка, гістарычнасці, традыцыю. Вядома, кожны выраб знаходзіць свайго ўласніка. Збольшага за вушніцай колонны замаўляюць прадстаўніцы прыгожай палова чалавецтва. Узросставы гэта дзяўчата ад 17 до 25 год. Юнакі з часам набываюць штосьці ў падарунак, але і для сябе могуць знайсці цікавыя рэчы. пошніе што я рабіў гэта такая булавка для гальштука Абна слова зроблена тут арнамонт уже не пераведзена міныта злеплена Мне б хацелася удасканаліваць гэтую тэхніку міта лепіць калі гэта арнаман лепіць яго і каб ён выглядаў все лепш То бок клап... і тоак і для хлапцоў некія рэчы робятся. вадзім майстар са стажам у гэтай справе, то вераніка толькі пачынае засвойваць тэхніку вырабу з палімернай гліны. Дзяўчына- студэнтка філагінага факультэта без пя хвілін настаўніцы беларускай мовы. Але не толькі лінгвістыка цікавіць вераніку. Дзўчына яшчэ са школы захаплялася і вывучала культуру і традыцыі сваіх продкаў. Доўгі час спявала народныя песні. ва ўніверсітэце швераніка станавілася прызёрам і пераможцам шэрагу конкурсу прыгажосці дзе заўсёды прэзентавала сябе як беларуску, якая любіць шануе сваю культуру. Цяпер жа верані у вольны час лепіць завушніцы з арнаментам і не толькі. Натх... натхненнем пачала ляпіць э, мішкаў, смайлікі, э, пингвічыкі. <laughs> э, а пасля та ж самая сябройка кажунніка ну, у тебе надта дзіцячая, ну вось месяцы два пра займаўшыся я гэта, яна і затаптала маё гэта натхненне. А пасля нядаўная зноў да гэта гэтага вярнулася, э, як ужо не памятаю, можа таксама у сестры ў башлыкі завушніцы. <laughs> і цяпер ляплю, атрымліваю асалоду, Это для мяне як разгрузка некая альбо азарадка. Натхняецца веранік абсалютна ўсім, людзьмі, вершамі, абставінамі. Дзяўчына хоча дасканальвацца і вучыцца ляпіць усё больш якасна і акуратна. І гэта становіцца магчымым з кожнай парай новых завушніцаў. Зразумела, што я вось ляплю гэтых пнгмінчыкаў, Мау і вось гэтыя традыцыі беларускія ўкласці ў завушніцы і хадзіць з імі і паказваць і людзям і вучыць і я не ведаю настройваць. Іё вас так і прыйшла у мяне толькі некалькі пару гэтых завушнікаўў, гэтах пачатак і я вось пачынала і з рознымі тэхнікамі працаваць. І кветачкі, і ж працавая тэхніка, і там філігрань яшчэ яшчэ, але вось, напэўна, асноўлюся на гэтым, дзе я буду з маленькіх кавалачкаў складваць арнамент. Мне падабаецца гэта. Вераніка, напэўна, пад уплывам сваёй філалагічнай адукацыі, з натхненнем распавядае пра тое, чаму гэта так важна захоўваць і аднаўляць тое, што мела вялікі сэнс для нашых продкаў. У нас існы стэатып што э, беларускі народ, вось бабулькі, нашы яшчэ пра бабулі гэта нейкія непісьменныя, неадукаваныя, А вось як казаў бараду, глядзіце, яны ведалі, як іны гатавалі смажна. ці сёння сучасная гаспадыня зможа прыгатаваць нам беларускую страву да па тым рэцэпце ці яны як і на спявалі калаханкі для дзедкаў. А сёння ці наша гаспадыня ці наша мама зможа спяваць тут песню на беларускамовятую калханку. А брусы ў май бабулі на стале засцелены аброзбу, якіміна вышывала, які яна сама вышыла. А сёння мы здольлена такое, ну максімум, што я магла вышыць гэта восьось такі кавалак тканіны, арнамент на яго нанесці. А, што ты ж з арнаменту беларускіх узораў, то тое ж саме нашы выбулькі ведалі кожнае значэнне кожнага з узораў, якія сёння вось многія з нас могуць успрыняць як проста ромбік, квадратцік,туаччкі, кружочкі. А яны ведалі значэнне вось. Дарэчы, даваць дзіма, як да бош дасведчанага майстра Ваніка часам звяртаецца па карысныя парады. Ч варта сказаць, хлопец ніколі не адмаўляе. А канкурэнцыі са слоў маладых людзей тут і быць не можа. Абодва працуюць найперш дзеля асалоды і праз уласную ідэйнасць. вадзіме веранікасыходзіцца на думцы, што гэтая справа пашырае тэму беларускасці сярод моладзі і зацікаўлівае больш людзей. неабходнасць пашыраць найперш моладзевай аўдыторыі веддання пра беларускую культуру і традыцыі ёсць неаспрэчным фактам. Б безз гістарычнай памяці далучанасці да народнай культуры і традыцыі губляецца пачуццё этнічнай еднасці. Перад беларускім грамадствам не сакрэт стаіць праблема захавання ўласных традыцый і звычаяў, памяці про мінуўшчыну, але радуе тое, што гэтую праблему імкнуцца вырашыць такія людзі, як вадзім і вераніка. По вытворчасці завушніцаў, пярсцёнкаў і кулонаў з выкарыстаннем арнаменту, Гэта таксама своеасаблівая эфектыўная форма захавання традыцый. І калі раней шмат людзей жылі паводле розных стэрэатыпаў, паўляў, арнамент гэта не модна, несучасна і нецікава, то зараз гэтыя стэрэатыпы ўдала разбіваюцца. Хадзіме вераніка смелы і пэўнена даказваюць, што традыцыйнае можа быць модным і сучасным, запатрабаваным і цікавым. А стэрэатыпам тут не месца. І адказала беларуская паэтка, ніна Аксёнчык, Саніце вышэй за золата нашы народныя ўзоры, у іх тайна быцця вялікае, пасланне далёкіх зораў. І носіце з сабою ў кожны час талисманы, народныя ўзоры, аб бярэамі будуць яны для вас, святлом продкавых душаўзораў.